Припинок. Ямна. Наступний припинок ДБУ 15. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок ДБУ 15. Автобус рухається по маршруту номер 48 Ш. Припинок ДБУ 15. Наступний припинок Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Есенина. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Есенина. Наступний припинок Медицинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Медицинская. Припинок. Медицинская. Наступний припинок Областная больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Областная больница. Припинок. Областная больница. Наступний припинок Тельмовский лес. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Тельмовский лес. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Тельмовский лес. Наступны прыпынак Православный храм Усе Царыца. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Православный храм Усе Царыца. припинок. Православный храм Усе Царыца. Наступний припинок тролейбусний парк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок тролейбусний парк. Паважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак тролейбусны парк. Наступны прыпынак новыя задворцы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок новые задворцы. Припинок новые задворцы. Наступний припинок Аўтааматараў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Аўтааматараў. припинок Аўтааматараў. Наступний припинок Белтрансконсалт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Белтрансконсалт. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. припинок Белтрансконсалт. Наступний припинок Машэнскага. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Машэнскага. припинок Машэнскага. Наступний припинок електротэхнічний завод.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – электратэхнічны завод. Прыпынак – электратэхнічны завод. Наступны прыпынак – Сярэдняя школа нумар 32. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Сярэдняя школа нумар 32. прыпынак – Сярэдняя школа нумар 32. наступны прыпынак – Гагарына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гагарына. Прыпынак – Гагарына. Наступны прыпынак – Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Бярозаўка. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – Бярозаўка. Наступны прыпынак – Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Радужная. Прыпынак – Радужная. Наступны прыпынак – Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Новосельская. Прыпынак – Новосельская. Наступны прыпынак – Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Чырвонагвардзейская. Прыпынак – Чырвонагвардзейская. Наступны прыпынак – Ізыменная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Ізыменная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – Ізыменная. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. Прыпынак – Санта-Брэмар. Наступны прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Наступны прыпынак – Белтрансойл. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Белтрансойл. Прыпынак – Белтрансойл. Наступны прыпынак – Гефесткварц. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гефесткварц. Прыпынак – Гефесткварц. Наступны прыпынак – Кацінбор.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Кацін бор. Прыпынак – Кацін бор. Наступны прыпынак – Садовая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Садовая. прыпынак. Садовая. Наступны прыпынак – Клейники. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Клейники. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Клейники. – канцавы прыпынак.